Раздзел 2. Многае з таго, як бачыцца тая ці іншая падзея, мяняецца з гадамі, з тым разуменнем, якое прыходзіць з часам. Ці дзіва, што падзеі, якія хвалявалі курані, намі бачацца багата ў чым інакш, што падзеі гэтыя маглі падавацца і куранёўцам зусім інакш, як нам. Час потым прасеяў усё, паставіў усё на сваё месца. За грандыёзнымі падзеямі, якія гісторыя ўвекавечыла для нашчадкаў, прыціхла, а часам і прапала з увагі тое, што было немаштабным, абыдзённым, што хвалявала аднаго чалавека. Як бы само сабой забылася, што людзям у той час, як і ва ўсе часы, даводзілася штодня жыць абыдзённасцю, што тое дробнае, можа, нікчэмнае, на нашу думку, было для іх в аснове сваёй і важным і вялікім, бо без яго не было як жыць. Свет у куранёўцаў, гэта праўда, найбольш быў не шырокі, не вялікі, гумно, хата, вуліца, але ў гэтым невялікім свеце было сваё вялікае. Урэшце, чалавек мерыць усё мерай свайго розуму і свайго сэрца. Можна сказаць, у малых куранях было сваё вялікае. Важнымі і вялікімі былі клопаты, важнымі і вялікімі былі няўдачы, загадкі, вузлы, якія завязвала дзень за днём жыццё. Яны былі такімі вялікімі, што за імі часта не быў добра чуцен гул вялікіх перамен у краіне, прыціхала чуццё перамен нават у саміх куранях. Тым больш, што багата хто і не хацеў чуць іх, не хацеў глядзець далей за свой плот, сваю мяжу. Для іх усё, што вяла ім доля, малое і вялікае, было жывым жыццём, карэнні якога перапляталіся густа, моцна і блытана. Ім не было відаць тое, што мы бачым за сабой. Для іх усё было наперадзе. Ім трэба было ісці няходжаным полем непражытага жыцця. Ад самага світання ледзь пачынала шарэць балота, хапаліся хутчэй нанава накруціць анучы, падсілкавацца абы чым трохі, ды за косы, па вадзе, па мяккай пакошы да мокрай, шызым важкім бляскам травы. Жанкам пакуль было вальней, але скора і ім, і падлеткам перадыху не было з граблямі, з насілкамі, хутчэй знесці на сухое, хутчэй паварушыць, каб дасыхала, хутчэй скласці ў копы ў стагі да самага вечара, пакуль не напаўзалі густа поцемкі. Балота было ў клопаце, ў руху, у вялікай няспыннай гонцы. Мужчыны і жанчыны, старыя і малыя, рупіліся з радамі, з копамі, са стагамі. На другі дзень пад поўдзень стала вельмі парыць. Калі сабраліся пад дубком і возам папалуднаваць, стары глушак прамовіў неспакойна: «На сон хіліць нешто, кеб дождж не прыгнало». Даганны голас яго дайшоў як бы здаля, не дачула ўсяго змора, сон наваліліся на яе адразу. У момант сцерлі ўсе гукі, ўсе думкі, але калі стары разбудзіў усіх, клопат зноў падвёў Ганну да калыскі. Невясёлая, немоцная была сёння Верачка. Яшчэ доўга да вечара захмурыла ўсё, пацямнела навокал, завуркатаў наводдаль гром, глушак падганяў усіх прыбраць хутчэй падсохлае сена, скапіць. Сярод шалёнага гону Ганна похапкам адбегла ад іншых, кінулася к дубку, грудзі занылі ад трывогі. Вера была гараченькая. Тварык, цельца пачырванелі, дыхала часцей, цяжэй, як бы змораная. Ганна сказала пра свой неспакой Яўхіму. Той выцер пачарнелыя са смяглыя губы, зморана супакоіў. «Духата!
От і дыхае так, тут сам як не задыхнешся. Праўда, душна было вельмі, аж млосна станавілася ад задухі, у руках, у нагах, ва ўсім целе чулася слабасць. З вялікім намаганнем падымала насілкі з сенам, цераз сілу цягнулася да капы, але дачушцы не стала лягчэй, і калі па ўсім балоце гнучы лозы і гонячы жмуткі, з сена пайшоў свежы шырокі вецер. Стала лепш здаравей, а Верачка ўсё млела і хапалася дыхаць. Не палягчэла ёй, не астыла малая і ўвечары. Лобік зрабіўся яшчэ гарачэйшы, грудка ножкі гарэлі. Прастудзілася ці што? У голасе старога глушака Ганне пачуўся папрок, не ўберагла. Далі папіць малой чабаровага настою, і неўзабаве ва ўсім глушаковым табары чуліся сапенне ды храп. Даўжэй другіх не лажыўся, хадзіў каля Ганны, што гнулася пры калысцы, Сцяпан, але змора нарэшце ўзяла і яго. Толькі Ганне не спалася, хілілася над калыскай, услухоўвалася, як малая дыхае, асцярожна дакраналася да Лобіка, ўсё хацела пачуць, што гарачыня ў Верачцы спадае. Укрывала, затульвала сабой ад ветру. Вецер быў неспакойны, халодны, як крынічнай вадою абліваў шыю, прыйшлося ўсцягнуць на сябе посцілку. Амаль увесь час нядобра, трывожна шумеў дуб. Пахла навальніцаю. Чаканне яе таміла душу, але зіхала і грымела ўсё наводдаль, нібы навальніцы хацелася больш памучыць яшчэ падыходзячы. Няхутка набліжаліся бліскавіцы, паволі раслі, мацнелі грамы, а ўсё ж падступаліся, гразіліся. Вось ужо сталі заходзіць збоку, як бы акружаць. Вось ужо вецер таксама нібы цешыўся людскім неспакоем, то ўціхаў на хвіліну, то налятаў з новым шалам, біў вільгаццю і холадам. Старыя даўно не спалі, гнуліся побач з Ганнаю, хрысціліся на кожны бляск, кожную грымоту. У водбліску маланак Вераччын тварык здаваўся белым-белым, без крывіначкі. Малая таксама не спала, але вочы, ледзь расплюшчаныя, глядзелі неяк безуважна, як бы поўныя сваёй турботы. Не бойся, то Ілля катаецца, Ілля прарок. Туліла малую, ласкава і трывожна шаптала ёй Ганна. Ён добры, ён малых не чапае, ён толькі здаецца такі страшны. А напраўду, ён добры, добры. І ў громе чула, як цяжка, часта дыхае Верачка. Хоць словам, хоць чым-небудзь хацела памагчы малой. Ужо блізка да раніцы прарваўся, загуў вакол дождж, спорны, але нядоўгі. Калі ж ён сціх, бліскала і грымела далёка. Раніцай усё паравала, усё балото было як у дыме, прасветленым сонечнай яснасцю, блішчала зоркамі раса на траве, вада на дубах, на кустах лазы, усё, здаецца, зіхцела, зычыла радасць. Дзень ішоў пагодны, у сонечнай весялосці глушакі хутка, як бы забылі пра бяду. Косы Сцяпана Яўхіма уядаліся ў мокрую траву са смакам, глушачыха і халімон, нібы памаладзелыя, разварушвалі і разварушвалі копы, пераварочвалі рады. Стары, сухенькі, мітуслівы хапаўся сам і падганяў іншых, усё баяўся ўпусціць час, божкаў, каб пратрымалася надвор'е. У Ганны ж граблі валіліся з рук. Раз-пораз кідала іх, і стомленая, важкая ад бяссоння і трывогі, праставала да дубка, да калыскі, усё чакала, што Верачцы палягчэе, а дачушцы было горш і горш, дыхала часцей і цяжэй, аж задыхалася. За ёй падышоў, пастаяў са спачуваннем каля Ганны, каля малой Сцяпан. Не сказаў нічога, толькі ўздыхнуў, патупаў да воза, падняў біклагу напіцца.
Падбегла, пабедавала старая, але праз хвіліну кінулася да грабель, баючыся трапіць на Халімонаў гнеў. Падышоў быў на момант і Яўхім. Ганна чакала, што падтрымае неяк, параіць што-небудзь. Ён так патрэбны былі цяпер добрае слово, падтрымка, але Яўхім адно прамовіў: «Перахварэе, здаравей будзе». Поўная адзінокасці і непадзельнай трывогі, Ганна раптам кінулася да сваіх. Калі бацька, уткнуўшы касё ў купіну, узмакрэлай на грудях і пад пахамі сародцы стаў побач, яна пачула сябе малою, бездапаможнаю, ледзь утрымалася, каб не заплакаць, але не заплакала. З дзіцячай надзеяй і давер'ем павяла мачыху яго да верачкі. «Абы гарлавой не было», — сказала мачыха, прыгледзеўшыся да малой. «Якая ж... Ты глянь, роцік раскрыла, хапаючыся дыхаць». Яна як бы пашкадавала Ганну, але, здаецца, не павінно. У гэты момант Ганна чула ў ёй сваю добрую, шчырую маці. У горы яны раптам сталі блізкімі, роднымі. Бацька параіў Ганне: «Як не палягчэе, трэба па знахарку». «У Юравічы трэба», — адгукнуўся Андрэй Руды, спрактыкавана зазіраючы пад полах. Ніхто не заўважыў, калі ён падышоў, і ніхто не ведаў, як ён мог дачуцца, што тут можа спатрэбіцца яго парада, але ніхто і не здзівіўся таму, што ён тут, што ён раіць. Ці многа было ў куранях спраў без Андрэевых парад. «У Юравічы», — паўтарыў ён павучальна, «доктар Янушкевіч там є такі, таскаць, свяціло на ўвесь свет, у Мозыры знаюць». «Можна і к доктару», — згадзіўся бацька. «Коні ў Яўхіма добрыя, у мент занясуць і ў Юравічы». «Занясуць, то занясуць», — пакруціла з нейкай загадкай мачыха. «А толькі ці на дабро? Знахарка — дело пэўнае, всякі знае. Темнота наша. Выдумляем чорт знае што». Андрэй стаў гарачыцца, горача сказаў Ганне: «Едь, не сумнявайся. Ад любой хваробы ўраз вылечыць, толькі следовательно, чтоб не позно прыехала». Стары глушак, які таксама падышоў, слухаў, адгукнуўся строга: «Не апознімся, калі трэба будзе». Было чуваць, стары ледзь хаваў злосць на Рудога. Прыпёрся настаўнік галапузы, уткнуў свой нос. А на Чарнушкавых глядзеў не вельмі кабветліва, і Ганнай быў недовольны. Сама рабіць не робіць, ды яшчэ всякіх падказчыкаў водзіць. І Чарнушкі, і Руды, чуючы гэту глушакову непрыхільнасць, хутка пачалі моўчкі няёмка разыходзіцца. Адна Ганна не падалася вяленню старога. Як бы нават і не лічыла вяленне гэтае вартым увагі. Жыла толькі сваёй трывогаю, якая была вышэй за ўсё. Адна меркавала і загадвала, што рабіць. Паспрабавала накарміць малую, але тая грудзей не ўзяла. Захінуўшы полах, поўнячыся неспакоем, рашучая Ганна падалася не да грабель, а да Яўхіма, што зацята вымахваў перад сабой касою. Стала перад ім, колючы сухімі нядобрымі вачыма, выціснула, як бы патрабавала: «Гарлянка, можа, ў яе?» Яўхім стомлена павёў плячыма, перагнуўся трохі назад, хацеў разварушыць здзервянелую спіну. «Шчэ што выдумаеш? Пабачыў бы, якая яна, бачыў уже. Няма ў яе ніякай гарлянкі. Застудзілася, потная, от і ўся гарлянка. Задыхаецца аж. Прастудзілася, от і дыхае так». Ён правёў рукой па касе, сцёр прыліплыя мокрыя травінкі. Яму, бачыла Ганна, хацелася кончыць гэту гаворку, але яна як загадала: «К доктару Юравічы трэба павесці. Там кажуць, доктар добры». «Трэба? Дак трэба», — раптам згадзіўся ён. Тут жа павёў позіркам у бок старога, дадаў: «Падажджэм да вечара». «Чаго ждаць? Падажджэм», — цвёрда сказаў ён. «Пабачым». Яўхім апусціў касу ў траву, як бы даў знак, што гаворка скончана. «Няма калі тут
растарэкваць попусту. Вечарам дачушцы не было лягчэй. І калі пасёрбалі баршчу ў поцемку, Яўхім сказаў старому, што трэба нешта рабіць. Сцяпан адразу ўхапіўся за Яўхімавы словы, заявіў, што трэба зараз жа ў Юравічы ці ў Загалля. У Юравічы ці ў Загалля. Стары з крэктам падняўся, кінуў нелагодна з папрокам: «Сена он гніе! Да ранку можна вярнуцца, вернешся, пусцяць яны. Месяц потом дзяржаць будуць, ды скажуць яшчэ, адну малую не можам, і матку яе трэба, чтоб даглядала, а матцы скажуць, вазіць трэба есці каждый дзень. Не скажуць, абыдуся я, калі на тое. Я магу збегаць, сказаў Сцяпан, дарога недалёкая. Бацька нават не зірнуў на яго. Абыдзешся. У старога ўсё расло раздражненне. Это цяпер гаворыш, абыдзешся, а пасядзіш, выгуляешся. Дзе-то я выгульвацца буду, што вы гаворыце? Знаю, што кажу. Дзе буду? Ведамо, дзе, там, куды весці просіш. Куды ехаць саветуюць саветчыкі всякія. Божа мой, ці вы не бачыце нічога? Ганну брала роспач. Вішнёвыя вочы сталі вільготныя, са страхам з горам выпаліла. Ці вам всё адно, што будзе? Это табе всё адно, вскіпеў Лушак. От прыдбаў нявестку на сваю галаву. То ты не бачыш нічога. Задыхаецца ж саўсім. Трацячы рэшткі надзеі, што стары злітуецца, крыкнула Ганна. Не задыхнецца! Крыкнуў і стары. Вы ўсё, як знаеце, загадзя, запярэчыў Сцяпан. Вот жа, дзіцятка, няма таго, каб шанаваць, падтрымліваць бацьку, таксама на бацьку кінуцца рады. Знаю, злосна зіркнуў на Сцяпана стары. Ён тут жа стрымаў сябе. З годнасцю і мудрасцю чалавека, які ведае, як усё павінна ісці, прасіпеў разважна. Бог захоча, дак будзе жыць. А як не ўпадабаецца Богу, то ніякі доктар не паможа. Халімон стаў мармытаць малітву, хрысціцца. Ганна, слухаючы гэтае мармытанне, падумала са злосцю. Малітва адна, пэўна, каб пагода добрая была заўтра. Яна знарок не глядзела на Яўхіма, які, абапіраючыся аб калёсы, пабліскваў цыгаркаю. Паліла крыўда на яго. Хоць бы словам адгукнуўся, падтрымаў. Цяжка было загаварыць з ім, але ўсё ж не вытрывала. А ты? Ты што ж маўчыш? Ці табе то, абы што? Ён не спяшаўся адказваць. Агеньчык цыгаркі зазырчаў і раз, і другі, перш чым ён загаварыў, спакойна, роўна, як з меншаю. А я не люблю плясці попусту. Дачка памірае, а табе ўсё попусту. Цыгарка зноў зазырчала, перш чым ён прамовіў. Не памірае. І не памрэй, няма чаго тут трэсціся ды кідацца на ўсіх. На вас кінешся. Вельмі вы заварушыцеся. Вам абы сено не папрэло. Она загаварыла парывіста, рашуча. Адна пайду, на руках панясу, і не трэба мне нічога вашаго. Ніякіх вашых клункаў не трэба. Пляцеш немаведава што. Яўхім, недовольны, кінуў цыгарку, плюнуў. Уже чорт знае, чаго ўбіла ў голову сабе. Загадзя уже малое ў магілу кладзе. А вам і страху мало. Вам аб адном страх. Душачыся слязамі, напала яна зноў на Яўхіма, не скончыла. Глушак стары перапыніў малітву, загадаў літа. Ціхо ты! Не бачыш? Малюся. Ён памаўчаў, прасіпеў разгублена. Збіла саўсім
Паганка закричаў: «Волі багато ўзяла! А е, багато! Вас возьмеш яе, як гаворыш са мной!» Глушак быў ужо, здавалася, гатоў кінуцца на яе з кулакамі. Яна сказала зацята: «Так, як і вы са мною!» Ён, можа б, і кінуўся, калі б за Ганну не ўступіўся Сцяпан. Гнеў старога глушака пайшоў і ў другім кірунку. Зноў гэты смаркач утыкае нос свой куды не трэба. Халімон учуў нядобрае Яўхімава маўчанне. Чорт яго ведае, што выкіне гэты, толькі крані яго жонку. А тут Халімоніха ўперлася ў грудзі старога, пачала вярсці штосьці супакойлівае, прымірэнчае. Глушак адназлосна ўпікнуў Яўхіма. Прывёў дабро ў хату. Прыдбаў роднаму бацьку. Все перамаўчалі яму. Не далі Ганне пайсці з малой. Яўхім сілком адарваў ад калыскі, стаў на дарозе. Бачыла, не пусціць да дзіцяці, не дасць Верачкі. Зразу ж за ім Халімоніха насела на Ганну з угаворамі, з папрокамі. Выдумала перціся сярод ночы у такую далеч, цераз лясы, цераз балоты. То ж каб да Захарыхі знахаркі дайсці, колькі папяцца трэба. А пра Загалля ці Юравічы і казаць няма чаго. Ночы цэлай мала. І дужаму дзіцяці дарога такая пакута. А як жа можна рызыкаваць хворанькай, якой у калысцы нядобра? Ганна ведала, старая гаворыць праўду. І ўсё ж не ўседзела б Ганна. Страшна ісці ў дарогу, але яшчэ страшней сядзець вось так, склаўшы рукі, глядзець, як марнее, гіне на вачах малая. Там, у цёмнай далёкай дарозе, хоць рызыка, затое ж недзе за ёй надзея, палёгка верацца, ратунак. Не паглядзела б Ганна ні на што, панесла б беражліва дачушку да гэтай надзеі, каб Яўхім не заявіў, што калі да ранку верацца не стане лепш, возьме коні і завязе сам хоць к Захарысе, хоць у Юравічы. Всю ноч Ганна не шчыняла вачэй над калыскай. Некалькі разоў давала Верацы грудзей, але тая не брала. Ганна душыла страх, старалася не траціць спадзяванку, што вось-вось бяда пачне цішэць, перастане дачушка гарэць, кідацца, задыхацца, і баялася бяды, не верыла ў яе, ў жорсткасць, бязлітаснасць лёсу, не хацела, не магла паверыць, што можа здарыцца страшнае. Ад адной думкі, пра якое ўсё халадзела ўсярэдзіне, не чуючы ніадкуль падмогі, вымушаная сядзець, чакаць, што прысудзіць лёс, увесь пал анямелай ад страху, з трывожнай і ўпартай надзеяй душы аддавала малітве. Всё залежала ад Бога, ад яго літасці, яго чуласці. Калі малілася, думала пра Бога, цешыла сябе, ён усемагутны, справядлівы, заступіцца, не дасць у крыўду. Не можа ж быць, каб ён не зжаліўся, каб адабраў яе самае дарагое, адзінае, што яна мае, чым толькі жыве. Якіх ласкавых слоў не нагаварыла яна малою гэту на ўсё жыццё помную ноч. І бадзёрыла, і абнадзейвала, і абяцала: яшчэ трохі пацярпі. Ужо небагата асталося, хутка будзе добра, прасіла, маліла, у роспачы хілілася над дачушкай, якая ўсё хрипела, задыхалася. Зноў і зноў давала малой грудзей, всё не траціла надзеі, што возьме, пап'е, падужэе Верачка, але дачушка не брала, не піла. Ніколі ў жыцці не было ў Ганны такога гора і такой любасці, такой прагі аддаць всю сябе другому, каб толькі яму хоць трохі палягчэла. Як ірвалася, хапала паветра гарачым агністым роцікам, як пакутавала бедная дачушка, як дужалася з зацятай хваробай маленькая, такое кволае, згаладалае, аслабелае цельца. Вось-вось нямела ад страху Ганна не вытрывае, здасца, сціхне без сілы. Малая ўсё кідалася, всё хапала паветра, змагалася за жыццё. Як у страшным трызненні была тая ноч. І духата з вечарам,
і налёты халоднага ветру сярод ночы, і бляск маланак, і грымоты, і дождж шумлівы, халодны, всё гэта было нібы тым жа трызненнем, всё спляталася з надзеямі і адчаем той бясконцай ночы. Верачка перажыла ноч. З хвіліны на хвіліну павінна было паказацца сонца. Балота, лес, свет цэлы чакаў, калі яно выблісне, заззяе. У чаканні гэтага хараства штосьці новае, абнадзейлівае зацяплела ў душы Ганны. Еўхім устаў, ускінуў аброці на плячо і пацёгся па коней, значыцца, хутка ў дарогу, дзе вераччына збавення. Можа, гэты дзень будзе шчаслівы, дай Бог, каб ён быў шчаслівы. Анна ўжо намерылася сабраць, што трэба ў дарогу, калі Верачка трудна захрыпела, напружылася, як бы хацела ўзняць галоўку, аж выгнулася ўся, раз, другі, і сціхла. Ганна глядзела на яе няцямна, не разумела, не верыла. Малая не дыхала. У Ганны самой сцяло дыханне, сама на нейкі час перастала дыхаць, адно глядзела, дачушка хоць бы варухнулася. У вачавіткі з кволага тварыка стала хутка спадаць чырвань. Лобік, шчочкі, насок хутка бялелі. Верач! Застраў у горле жахлівы крык. Дзіўна паслабелымі рукамі схапіла, прытуліла яе, яшчэ цёплую, яшчэ нібы жывую, прытуліла да сябе, як бы хацела аддаць ёй сваю цеплыню, утрымаць жыццё. Верачку, дзіцятачку, донечка моя, не трэба, не трэба. Шаптала, стагнала, маліла, чуючы адно. Верачка халаднее. Не ўбачыла, як узышло сонца, як усё зазіхацела тысячамі зорак расінак. Не пачула, як пад'ехалі калёсы. Не зразумела, чаму Еўхім сказаў: «Ну от, можна ехаць». На могілкі за маленькай сасновай труной і дубовым крыжам, зробленымі чарнушкам, ішло толькі некалькі чалавек. Чарнушкі і глушакі. Людзям не было калі хаваць, все былі ў лузе. Ганна сядзела на возе над незачыненай труной, як бы абдымала яе рукой. Галава яе была схілена, сонца паблісквала ў шаўкавістых валасах, пасма якіх, непрыбраная, звешвалася на лоб. Вочы яе сухія, гарачыя, нязводна глядзелі на малую. Верачка, блізкая і недасяжная, ляжала сярод валошак, пакладзеных Сцяпанам. Другія суткі не зводзіла Ганна вачэй з роднага тварыка, не верыла. Не магла згадзіцца, што неўзабаве тварык гэты мусіць назаўсёды знікнуць. Яна не заўважала, як калёсы ехалі да могілак, ківаліся ў няроўных каляінах. Заўважыла толькі, што Верачцы ляжаць стала нядобра, ківае яе, водзіць яе туды-сюды. В адным месцы калёсы, аб'язджаючы яму, вельмі нахіліліся, і ў Ганны аж пахаладзела ў грудзях, калі ўхапіла, падтрымала Верачку, каб трохі упала б, пабілася б, балюча дачушка. Каля могілак калёсы сталі. Мачыха ўзяла Ганну за плячо, гаворачы ласкавыя, суцешлівыя словы, мякка адарвала ад малой, памагла ступіць на зямлю,
павяла могілкамі сярод старых і новых крыжоў, прышчаватых верб і разгалістых сосен. У зарасніку маладых акацый між нізкага густога галля зеўрала ў цяністым прыцемку свежая яма з засыпанымі берагамі. Чырванелі на ўзгорках пяску сыраватыя грудкі гліны. Ганна рабіла ўсё як у бяспамяці, толькі вочы жылі. З нямой пяшчотай і скрухай глядзелі, не адрываліся ад малой. Яна моўчкі стаяла з мачыхай, калі здымалі труну, ставілі на зямлю. Калі поп сказаў штосьці, моўчкі паслухмяна падышла развітацца з малой. Прытулілася да тварыка, хвіліну паляжала побач, але, як мачыха ўзяла за плячо, паслухмяна паднялася. Калі ж бацька ўзяў вечка і хацеў накрыць дамавінку, з Ганны беспамяць як бы спала раптам. Яна як бы ажыла. У момант, нібы пры бляску маланкі, убачыла пясок, гліну, цёмную земру ямы, убачыла даўмела нанова, жахнулася, вырвалася з рукі мачыхі, поўная роспачы і нястрымнай сілы, з крыкам кінулася да труны. Не! Яна ўпала на зямлю, абхапіла дамавіну, прынікла да малой, шаптала, задыхалася ад гора, ад любасці. Не дам, дочачку маю, кветачку маю, мальвачку маю, не дам вяргінечку маю, півонечку маю малую, не дам. Яўхім хацеў падняць яе, але яна адштурхнула яго, упала на дамавіну зноў. Не дам. Тады падышоў да Ганны бацька, лагодна схіліўся. Ганно. Яна зноў стала бязвольная. Нема, незварушна глядзела, як накрывалі века, што схавала, назаўсёды аддзяліла ад яе родны твар. Калі бацька прыбіў века цвікамі, стары глушак падцягнуў пад дамавіну з двух краёў вяроўкі. Стары і Сцяпан пачалі спускаць на вяроўках труну ў яму. Апускай, сіпеў Сцяпану, спалоханаму, няўпраўнаму стары. Ці заснуў? З краю ямы цурчэў, асыпаўся пясок. Калі дамавіна легла на дно, Сцяпан спыніўся, не ведаючы, што рабіць з вяроўкай. Стары недавольна буркнуў, каб пусціў яе, выцягнуў, акуратна, дзелавіта зматаў. Кінь грудку на дамавіну, шапнула Ганне мачыха. Яна ўзяла камячок, квола без сілы, выпусціла ўніз. Пачула, як стукнуў камячок. Адступіла і раптам ціха, без сілы, аб'ехала на зямлю. Каб трохі ўпала б, ледзь намаглася ўтрымацца. Бацька заўважыў, што ёй пагана, стаў побач, паклаў руку на плячо, быццам супакойваў, даваў сілу. Стукалі грудкі, спачатку моцна, гулка, потым мякчэй. Яўхім кінуў некалькі жмень. Сцяпан ухапіў жалязняк, што тырчаў у баку, як бы спяшаючыся кончыць усё, стаў сыпаць зямлю на дамавіну хутка, без перадыху. Неўзабаве на тым месцы, дзе была Верачка, гарбацілася толькі горка свежай зямлі, ды тырчаў новы крыж. Стары глушак прымяў зямлю, падсыпаў, падраўняў, перахрысціўся. Момант пастаяў ціха, потым зірнуў так, нібы паказваў. От і ўсё. Можна і вяртацца, памянуць нябожчыцу. Пакорліва
разважна прамовіў: Бог даў, Бог узяў. Ён намерыўся ісці, калі Ганна раптам узнялася, ніжучы гарачым шалёным позіркам, ступіла да яго. «Я то! Вы! Вы!» Ён, нельга сказаць, каб збянтэжыўся, але стаў, перахрысціўшыся, цярпліва пакруціў сухенькаю галавою. Ашалела, дурная, сама не ведае, што вярзе. Падскочыла мачыха, хацела супакоіць, але Ганна слова не дала сказаць ёй, поўныя крыўды, болю, нянавісці, гневу, што душылі яе, выдыхнула зноў зацята, люта: Вы загубілі донечку маю, загубілі! Стары кальнуў яе злым, вострым позіркам. Гора горам, а трэба ведаць, што гаворыш. Такое страхоцце ні за што ўзвяла. Быць бы большай бядзе, калі б глушачыха, што хвіліну назад стаяла над магілкай са слязамі, не заўважыла, як ад калёс нядобра рашуча ступіў да бацькі Сцяпан. Кінулася да сына, уткнулася ў грудзі, утрымала, ледзь утрымала. У час умяшалася ў звадку і мачыха. Чарнушка сілком адвяла Ганну ў бок, за акацыю загаманіла, затлуміла словамі. Старога Халімона супакоіў сівенькі разважны поп, узяў глушака за локаць, прымірэнча па-старэчаму ўлагодзіў: Не бярыце вельмі да сэрца. Мала што скажа жанчына з няшчасця. Ён яшчэ нешта лагоднае гаварыў, ведучы старога з могілак. За папом і Халімонам глушачыха павяла Сцяпана. Яўхім, які завяртаў назад калёсы, пазваў Ганну, але тая нават не азірнулася. Нібы і чуць не хацела. Ён пастаяў, пачакаў трохі, упрошваць не стаў. Пазваў мачыху. «Ідзі», — сказаў мачысе бацька, — «мы потом. Як вам лепей». Мачыха паволі, бы пасля цяжкай сумленна зробленай працы, пайшла ад Ганны. Яны асталіся ўдваіх. Ганна не лямантавала, нават не плакала, седзячы на коленцах, ціха гайдаючыся, як лазіна ад ветру, горбілася, журылася над такім яшчэ нязвычным гарбком зямлі. Сонца выйшла з-за галля, паліла яе ненакрытую галаву. Але Ганна не чула. Доўга моўчкі стаяў і бацька. «Хадзем уже», — нарэшце зварухнуўся ён. «Всё адно не вернеш». «Не пайду я». Не адразу, хрыпавата адказала яна. Помаўчала, дадала цвёрда: «Не пайду к ім». Доўга ўгаворвала яе мачыха вярнуцца к глушакам, к чалавеку свайму. Ганна не крычала, што не пойдзе, не гневалася, таропіла адно нязводныя, невідучыя вочы і маўчала, бы не чула нічога. Мачыха гаманіла, потым з лагоднай гамонкай прыбрала ёй раскіданыя валасы, завязала хустку, як хворую падняла пад руку, вывела з хаты. Пад руку павяла па зачырвоненай зыходным сонцам вуліцы, крок у крок тубала побач, баялася, а думаецца, выкіне зноў што-небудзь несамавітае. Але Ганна не выкінула нічога. Цягнулася, як сама не свая, як звар'яцелая, таропіла вочы. Ціха ўвайшла ў глушакоў двор, моўчкі паслухмяна ўлезла на ганак, каля дзвярэй прыпынілася, абапёршыся аб вушак, павяла вачыма, хацела штосьці даўмець.
і не магла. Мачыха адчыніла дзверы, пад руку ўвяла яе ў сенцы, ў хату, з лагоднай гамонкай палажыла на ложак, накрыла світаю. Яшчэ як уваходзіла, прыкмеціла на двары старую карчыху і Сцяпана, іх пільныя позіркі. Уладзіўшы Ганну, пастаралася сцішыць згадку пра нядобрую спрэчку, прымірыць. Ад Ганны адразу пакіравала на карчоў ганак, ступіўшы ў Глушакову палавіну, знарок ветліва, зычліва дала добры вечар, і калі ёй адказалі прыязна, як бы нічога і не было нядобрага, завяла. Такі ж, пэўна, і добры вечар є ты. Хоць бы хмарка дзе, як раней, на дождж і не паказуе. Добрая пагода будь мае, на дождж, кажу, і не паказуе. Дай Бог, кеп не было, адгукнуўся стрымана Глушак. Не будзе, пагода ўжо будзе, па ўсяму відно. Мачыха сядзела, гаманіла з Глушачыхай, з Глушаком, чапляла часам маўклівага, ваўкаватага Яўхіма, ўсё намагалася палагодніць, прымірыць іх з Ганнаю. Гаварыла знарок не аб спрэчцы, цешыла сябе добрай, прыемнай гаворкай, зычлівасцю, усмешкай, толькі нібы мімаходам упляла некалькі слоў пра Ганну. Не думайце, бо чаго? Не бярыце да душы вельмі. Я то ж і раней гарачая була, не дай Бог, а тут гора такое. Гора, канешне, паківала Халімоніха. Глушак прамаўчаў. Было відаць, таіў яшчэ крыўду, і Куліна не стала рызыкаваць, спрытна перавяла гамонку ў надзейную мірную каляіну, не ўсё адразу. Яшчэ раней заўважыла, як пад'ехаў пад акно запрэжаны Сцяпанам конь, запыталася: вы то нібы на ноч на луг сабіраецеся? Сабіраемся. То добра, чтоб зранку взяцца, то ж бяда бядою, а дзела не павінно стаяць. 2 дні і так прапало, прамовіў панура Глушак. Мачыха адразу падхапіла: ды ў такую пору. Канешне, якая там работа была ўчора, разважыла Глушачыха, калі малое павезлі. А еш, так толькі для прыліку. Мачыха бачыла, што Глушаку не сядзіцца. Чаго добрага заслуе, гаворка добрая яе ні на што пойдзе. Час паднялася. Ну, так вы ўжо сабірайцеся, і дай Бог, чтоб у вас усё было па-людску. Перад тым, як ісці дадому, мачыха зазірнула ў палавіну, дзе была Ганна, паўздыхала, параіла яшчэ, каб не перажывала вельмі за тое, што ўжо не вернеш. Ганна, якая ўсё так жа ляжала на ложку, быццам сляпая, нават не зварухнулася, але мачыха выйшла на вуліцу са спакоем чалавека, які як мог уладзіў бяду. Нічога, пройдзе, вылечыцца. І не такое зарастае з часам. Хутка пасля таго, як яна сышла, глушакі сталі выпраўляцца ў дарогу. Глушачыха вынесла хлеба, Глушак наліў свежай вадой беклагу, Сцяпан па бацькаваму загаду збегаў, нарваў цыбулі. Калі ўсе сабраліся ля воза, стары глянуў на Яўхіма: а яна што? Не паедзе, а? Глушачыха пашкадавала: не да таго ёй, не чапай, скажы ёй. Строга загадаў Яўхіму стары: жджэм скажы. Тато, вы праўду не чапайце, заступіўся за Ганну і Сцяпан. Молчы, не ўтыкай носа. Яўхім прашаргаў лапцямі ў хату. Калі ён убачыў Ганну маўклівую, самотную, вінаватасць лягла на душу. Але халадок, што даўно жыў між іх, звыкла стрымаў шчырасць. Хваціць уже. Што ўпало, тое прапало, сколькі не бядуй. Дак і
Бедаваць няма чаго вельмі. Без пары ў магілу лажыцца. Яна не сказала нічога. Шкадаванне раптам размякчыла яго. Яўхім сеў побач, палажыў руку на яе плячо, прытуліў галаву. Яна не адгукнулася на гэты знак яго пяшчоты, не прыгарнулася і не адхілілася, не ўскінула яго руку. Яго як бы не было. «Паедзем», — пастараўся не заўважыць ён непрыхільнасці да яе, што абудзілася ў душы. «А то ты звядзешся тут адна са сваімі думкамі. На людзях будь трэба». Яна маўчала. Ён сказаў цвярдзей: «Паедам». Тады яна расчапіла губы, выціснула: «Не паеду я. Бацько ж дже, всё адно». Патым, як казала, пачуў: гаварыць больш лішне, не паедзе. Зняў руку, падаўся на ганак. Стрымліваючыся, сказаў старому: «Чуе сябе пагано, гаворыць». Стары недовольна памыляў губамі і загадаў ехаць без яе. Ён узлез ужо на воз, калі Яўхім падаў думку, што трэба было б, каб хто-небудзь астаўся, каб часам не ўчыніла чаго над сабою. Думаў, здаецца, што бацька пакіне яго, але стары, раздражнёны, сказаў астацца Сцяпану. «Да рана!» — кінуў Сцяпану з воза. «Рано, чтоб на балоце быў!» Ён крыкнуў Яўхіму ехаць хутчэй з двара. Сцяпан не пайшоў у пакой, дзе была Ганна, не наважыўся. Лежачы на палку ў бацькавай палавіне, толькі слухаў цішыню ў тым баку, дзе Ганна сядзела ці ляжала. Сцяпану было шкада яе, хоць і не бачыў і не чуў яе за сцяною. Адчуваў Ганну так, нібы яна была з ім. Ведаў, як ёй балюча. Яму самому балела, як ёй. Даўно-даўно спачуваў ёй Сцяпан, яшчэ з тых дзён, калі яна, асцярожная, старанная, толькі пачала хадзіць у іх хаце. Можа, нават ад той яе першай спрэчкі з Яўхімам, калі да яе лез са сваімі п'янымі заляцаннямі крывароты. Сцяпан потым не раз заўважаў, як цяжка прывыкае яна да нязвычнага ёй парадку, прыжываецца ў новай сям'і. У іх ніколі не было асаблівых шчырых гаворак. Яна ніколі нікому не скардзілася, таілася нават, што ёй цяжка, але і без гэтага ўсяго Сцяпан добра бачыў, як душылі яе работа без перадыху, панурасць і скупасць і прагнасць іх. Бачыў Сцяпан штодзень пры дні, як з жалезнай клеткі, і рвалася яна адсюль, з іх хаты да сваіх на волю, і рвалася, але хавала свае парыванні, стрымлівала, прымушала сябе трываць. Яго і самога таміла тут. Самому нудна было ў роднай хаце пасля таго, як бацька не пусціў больш у Юравічы, сарваў з вучобы, калі ён, Сцяпан, толькі абвык, увайшоў, можна сказаць, у смак. Начамі у духаце бацькавай хаты сніліся юравіцкія горы, школа перад самым схілам, за вокнамі якой шырока жаўцелі і шарэлі пяскі, сінелі хвойнікі за прыпяцкай грады. Сніліся як шчасце, што ўжо ніколі не вернецца, паходы з юравіцкімі таварышамі на вольную Прыпяць, дзе так міла плюскоча вада каля берага, дзе так прыемна бярэ залыткі вадзяны халадок. Пасля той волі прастору, ці ж лёгка яму ў гэтай цеснасці, нудзе, калі толькі ведай капацца ў зямлі, ў гнаі, без радасці якой, без надзеі. Ці ж мог ён не бачыць, што і ёй нялёгка, горка. У іх жа была, можна сказаць, адна доля-нядоля. Тое ж, што ён трапіў у бяду
заступіўшыся за яе, за Ганну, яшчэ нібыта радніла. Сцяпану, хоць ён не толькі не казаў ёй, але не прызнаваўся самому ў гэтым. Ганна была самым блізкім, дарагім чалавекам. Ён быў давольны, калі яна цешылася чым-небудзь, смуткаваў, калі яна смуткавала. Ён захапляўся спрытам Ганны, зачарована лавіў удалыя калючыя слоўцы, які ў яе дасціпны востры язык, як яна, загарэўшыся, умела абсякаць Яўхіма адразу некалькімі словамі. Якая яна харошая! Вочбы, здаецца, не зводзіў з яе мілага твару з прыгожымі, смуглявымі выпінкамі шчок. З як бы ганарлівым носам, са зграбным, акуратным падбародачкам і гарачымі, выгнутымі вуснамі. А вочы яе, вішнёвыя, увесь час неспакойныя вочы, у якіх то смутак, то бляск насмешкі, то затоены боль. Што яны адны маглі рабіць са Сцяпанам? Дзіўны бацька не мог даўмець, чым яна ўзяла Яўхіма. Ды яна каго хочаш прывабіць, заваражыць можа. Скажы яна адно слова Сцяпану, ён, здаецца, пойдзе за яе в агонь і ў ваду. Можа, не было б гэта жаданне, гэтай ласкі да Ганны, калі б было ёй добра, калі б бачыў, што душа яе поўна сваім шчасцем, калі б не заўважыў, што і Яўхім, маўклівы, пануры, затоены ў горкай злоснай недавольнасці, рэдка-рэдка, калі гляне на яе радасным, замілаваным вокам. Чуў, не раз пераконваўся Сцяпан, не любіць яна Яўхіма, так, толькі трывае. І ў Яўхіма якая любоў, калі ў той любові не столькі дабраты, колькі крыўды і спасцярожлівасці. Не адзін раз хацелася Сцяпану дакрануцца да яе рукі, пагладзіць супакойліва, сказаць ласкавае добрае слова. Але з гэтым лезла, вярэдзіла душу важкая вінаватасць, нядобрай грэшнай чуў гэту недаступную ласку да братавай жонкі. Дакараў, лаяў сябе, ведаў, што грэх і здрадніцтва ласка да Ганны, а нічога не мог зрабіць, каб з гэтай бядой управіцца. Не адступала, тачыла душу развага. А чаму грэх, калі яна не любіць Яўхіма? Не любіць Яўхіма. І ўсё ёй тут не люба. Вырвалася б з радасцю, пайшла б, куды вочы глядзяць, і ён, Сцяпан, мог бы пайсці з ёй, куды зажадала б, абы воля, абы прастор, абы разам, няхай толькі слова скажа. Але яна не гаворыць гэтага слова, нібы і не заўважае нічога. Думае, мабыць, што ён проста брату прыяе. Цяпер ёй так цяжка, всю ўцеху страціла. Ёй так трэба цяпер апора, апора і воля. Там, у другім месцы, нішто не напамінала б ёй пра бяду. А што калі пайсці і сказаць ёй? Каб не бедавала вельмі, супакоіць хоць трохі, а то яна адна са сваёй бядою, мучыцца адна, хоць думкі ёй адвесці ад бяды. Пайсці пасядзець удваіх, падтрымаць. А ён падтрымаць можа, не малыш ужо. Каб прыйшлося, дык і сам сабою жыць мог бы. Зможа, калі прыйдзецца, сваім хлебам пракарміцца. Не прывыкаць рабіць, ведае, як зямлёй абыходзіцца, а дзе трэба, то і граматай падрабіць зможа. Пражыве, калі што якое. І другім з ім жыць было панегадкі. Прыпяваючы б маглі жыць, не тое, што з бацькам і Яўхімам. Ён то не марнаваў бы работай без перадыху і не глядзеў бы па-воўчы. А што калі адважыцца і выказаць усё? Выказаць усё чыста, нашто ёй яму цярпець немаведама для чаго?
таіцца, выжыльвацца дзень пры дні, душыцца, прасветлены не бачачы. Калі багата хто жыве інакш, па-людску, калі ім жыць па-людску не закрыта дарога, толькі адважыцца і пачнецца новае, вольнае, жаданае. Бацька Еўхім прыедуць, а іх і след прапаў. Шукай ветру ў полі. Сцяпан аж устаў з палка. Захадзіў па хаце, выйшаў на ганак, сэрца шалёна білася. Пайсці, сказаць усё. Ступіў на яе ганак, да яе дзвярэй, але тут раптам апанавалі яго неадольная кволасць і нясмеласць. Ён стаў, прыслухаўся. Можа, плача? Тады ён увойдзе, стане суцяшаць і скажа ўсё. Так было б лепш, аднак плачу не было чуваць. Ён адышоў ад дзвярэй. Некалькі разоў падыходзіў да дзвярэй, намерваўся ўвайсці і стаяў нясмела. Не хапала адвагі. Лаяў сябе баязлівец шлімак, папракаў. Так ніколі нічога не даб'ешся, але саўладаць з прыкрай кволасцю не мог. Дзіўнае рабілася з ім. І ўвайсці сілы не было. І адступіцца, адарвацца ад дзвярэй ніяк. Не быў ланцугом прыкаваны. Падыходзіў, адыходзіў, як прыкаваны, папракаў самога, здзекаваўся нават сябе. Потым злосць узяла на сваю нерашучасць, стаў нібы смялей. Цяпер ці ніколі адагнаў усё і, не разважаючы больш, не вагаючыся, адчыніў дзверы. У цемры Сцяпан стаў, агледзеўся, дзе яна. Не так убачыў, як угадаў. На ложку ляжыць, але не пайшоў да яе, пачакаў. Думаў, што запытаецца, адгукнецца як-небудзь. Яна не адгукнулася. Тады нясмела, ціха стаў набліжацца да ложка. Няўжо спіць? Як грымела сэрца, калі спыніўся, нахіліўся над ёю, прыслухаўся, прыгледзеўся зблізку. Аж нібы жарам абліло ад гэтай блізкасці. Затлумілася ў галаве, а яна не спала, глядзела, але гэта вельмі бянтэжыла, хоць бы варухнулася, як нежывая. Табе, можа, пагано? Выціснуў Сцяпан. Ганна не адказала. Збянтэжанасць яго не толькі не прыціхла, а яшчэ памацнела. Ён стаяў, скрануцца не мог, толькі чуў, як грыміць яго сэрца і тлуміцца ў галаве. Цяпер кволасці ўжо не было, ён гатоў быў на любую адвагу, але вось жа бяда, навошта гэта адвага, што рабіць? Як бы раптам перастаў цяміць. Мо што, трэба? Дык я... Яна замест таго, каб парадзіць, павярнулася моўчкі, легла тварам уніз. Сцяпан пастаяў. Трэба было штосьці рабіць. Дакрануўся да яе, асцярожна паклаў руку на плячо. Далонь яго апаліла, гарачыня ў момант заліла ўсяго, аж млосна стала. Хацелася як ніколі прытуліцца да Ганны, абняць, ледзь пракаўтнуў гарачы камяк, што стаяў у горле. Ганна! Як ён шкадаваў, як любіў яе ў гэты момант. Якое хараство, радасць якая, надзея таміліся, гарэлі ў ім, чакалі, спадзяваліся, імкнуліся. Ён жыў толькі імі, толькі ёю, каб яна сказала яму ў той момант памерці. Ён памёр бы, мабыць, шчаслівы. Ён быў гатоў для яе на ўсё. Яна сказала тое, чаго не чакаў. Ціха, ледь-ледь чутна, але так непрыхільна, недаступна, што яго нібы ўдарылі. Адыдзі. Рука яго сама сабой адскочыла ад Ганнінага пляча.
В адзін міг жаданне блізкае стала далёкім недасяжным. Чуючы, як усярэдзіне ўсё пахаладзела, не разумеючы як след нічога, Сцяпан паплёўся назад да дзвярэй. Усю ноч Ганна праляжала як нежывая. Не было ў яе думак, не было, здавалася, ніякіх пачуццяў. Паўзлі толькі паволі, нячутна, як нежывыя, згадкі, малюнкі. Паўзлі адзін за адным, спыняліся, вярталіся, блыталіся. То бачыла, як малая стрыжа ножкамі, як камары апаноўваюць кволы тварык. То бачыла, як ківаецца на руках, беленькая, нібы заснулая, калі везла з лугу. Як нерухома ляжала в начовачках, калі мылі апошні раз, калі адзявалі сарочачку. Чула, як скрыпала кола, калі ехалі на могілкі, як, асыпаючыся, шархацеў на труну пясок. І раз, і другі, і безліч разоў, адводзячы другія згадкі, наплываючы на іх, бачылася беленькая спакойная галоўка Верачкі на падушачцы в труне. Всё, што не ўзнікала, не паяўлялася ў памяці, праходзіла дзіўна спакойна, як бы не адгукалася ў Ганнінай душы, не чапала яе, не трывожыла, не вярэдзіла болем. Нібы не было ні болю, ні гора, нібы перастала раптам чуць іх. Всё бачылася, бралася як нежывою. Да ўсяго была нячуласць, нячулая галава, нячулае сэрца, сама ўся нячулая. У яе нячуласці непрыкметна для Ганны цвярдзела, камянела нячуласць да глушакоў. У гэту ноч перастала што-небудзь значыць ёй глушакоўскія хата, двор, хлявы, самі глушакі, датлела. Спапялілася тое, што жыло да іх, пакора, цярплівасць, старанне дагадзіць. Толькі на світанні, калі ў паяснелыя вокны глянуў звычайны такі знаёмы свет, які ўсё шырэў, прасторнеў, пачынаў праменіцца, штосьці варухнулася, ажыло і ў ёй. Калі на раме зіхатнула, зайграла сонца, як бы льдзінка нейкая, бліснула ў Ганне, стала таяць. Начны каменны цяжар раптам спаў, Ганне палягчэла. Але так было толькі міг. Зразу ж за гэтым ажылае сэрца пранізала тугою. Дзень вяртаў да рэальнасці. Зноў рушылі згадкі, але ўжо не ціха, не паволі, а імкліва, неспакойна. Праява за праявай ажывалі зноў памяці, ўсё, што было на балоце, у навальнічныя ночы, душныя дні, апошнія дні Верачкі. Ад успамінаў ужо балела, чым далей, тым больш заныла, запякла думка, а можна ж было дачушку ратаваць. Магла б Верачка не ў труне ляжаць пад важкай зямлёй, а жыць, стрыгчы ножкамі, смяяцца, радавацца, расці, душэць. Магла б, калі б не глушакоўская прагавітасць, не нажэрнасць праклятая, калі б не свая віна, што слухалася іх, сядзела тады, як трэба было хутчэй бегчы па ратунак, не ўратавала, дала загубіць маленькую. Загубіла, можна сказаць, сама. Бог даў, Бог узяў, вспомніла свёкравы словы. Сэрца заліла нянавісць. Загубілі малую. Ды вінаватых няма.
На Бога ківаюць. Нібы трэба яму гэта згуба, ні сэрцаў, ні літасці, ні сораму, з-за нейкай жмені сена. Чалавечка, дачушку давялі да згубы, ды і хоць бы падумалі, грэх узялі на сябе. Бог даў, Бог узяў. Божа мой, калі ты ёсць, калі ты бачыў усё, няўжо ты не адгукнешся неяк, даруеш ім? Няўжо даволі адной малітвы старога, каб ты забыў на ўсё? Не можа быць. Ну, што ім так абыдзецца гэта? Не можа ж быць. Праўда? Не было дзе дзецца ад думак, што і сама вінавата. Вінавата больш за каго-небудзь. Хіба ж не магла б кінуць усё і пайсці, пабегчы з малой на руках? К бацьку пабегчы. Бацька даў бы коня, калі ўжо такое. Нашто ж сядзела, чакала, марнавала дачушку, нашто слухалася старога ненажэру сама? Вінавата сама. Даруй мне, маленькая. Даруй, даруй. Думкі віхурыліся, пяклі, каралі. Не магла ўжо трываць іх, як хворая ўзнялася з пасцелі. Трэба было нешта рабіць. Кволая, амаль без сілы, ледзь цягнучы ногі, патупала па пакоі. Не думала, што рабіць, ні аб чым не думала. Не магла думаць. Як заведзеная выйшла ў цемнаватыя сенцы, ў куток, дзе на лаўцы стаяла вядро з вадою, напілася і зноў, як заведзеная, пацягнулася ў хату. Убачыла раптам на падаконніку забытую сінюю паўрозу, якой спавівала Верачку апошнімі днямі. Сэрца аж зайшлося тугою, такой балючаю, што захацелася застагнаць. Всё, што не трапляла на вочы, нагадвала пра Верачку, пра бяду, пякло тугою. Коўдра, у якую дачушка была загорнута, калі везлі сюды, канапа, на якой пад абразамі малая ляжала ў труне. Калі пачула, што пастух крычыць, гоніць кароў, выйшла на двор. Каля павеці туга зноў заныла. Запякла. На яшчэ мокрай чарнаватай зямлі рэзка бялелі свежыя абрэзкі дошчак, трэскі, пілавіння. Тут рабілі Верачцы труну. Свет быў поўны тугі і пусты. У свеце не было самага дарагога чалавечка. Всё было нямілае, чужое. Калі выгнала кароў сярод вуліцы, хістаючыся, пацягнулася да могілак. На свежай горцы пясчаністай зямлі пад зараснікам маладзенькіх акацый быў яшчэ халаднаваты цень. Села каля ўзгорачка. Гарбацілася нерухомая, як раней, перад калыскай, калі малая спала. Чула і не чула. Станавілася цяплей, пахлі завялыя кветкі, гулі, звінелі камары і жучкі. За могілкамі час ад часу скрыпелі, лескаталі калёсы, людзі ехалі на сенажаць. Тут знайшлі яе Хведзька і бацька. За імі падышла мачыха. Добрае месцечко выбралі, сказала мачыха, азіраючы магілку акацыі. А не гадкі месцечко, зелена ўсё, як прыбрано. І ёй, мабуть, хорошо, што ў таком спіць. Бачыць жа ўсё,
Бачыць адтуль, толькі што голас падаць не можа. Яна ступіла да Ганны. Посядзела. Побула. Можна уже і ехаць. На луг поедам. Поедам, попрасіў і бацька. Хведька глядзеў моўчкі з палоханымі вачыма. Яна ўстала. Між крыжоў і сосен падалася к калёсам. Калі ехалі, мачыха гаманіла, аб чым прыйдзецца, старалася адагнаць ад Ганны паганыя думкі. Бацька ж маўчаў, адно ўважліва і сумна паглядваў на дачку. Ужо ў лесе ён аддаў лейцы Хведьку, развязаў торбу. Пад'ела б мо. Чарнушка даў Ганне хлеба, крышанок сала. Ганна ўзяла, але ела так, нібы не чула ніякага смаку. Маўчала, аж пакуль не даехалі да сенажаці. Грабла, памагала сваім таксама моўчкі, з такім выглядам нібы не помніла, не ведала, што робіць. На глушакоў нават і не зірнула, быццам іх не было тут на балоце. Толькі пад поўдзень мачыха завяла яе да глушакоў. Ганна пайшла без ахвоты, але ўсё, можа, абышлося б мірна, калі б ля дубка яна не ўбачыла калыску дачушкі. Калыска вісела, як і раней, затуленая полагам, нібы там была яшчэ Верачка. Ганна, калі ўбачыла гэта, упала перад калыскай. Зайшлася рыданнем. Тут падышоў да яе Яўхім, потны, абгарэлы на сонцы, пастаяў трохі, хацеў супакоіць. Ну, хваціць уже. Будуць шчэ дзяці. Не зломкі ж самі, не старыя. Думаў, так хутчэй пераб'е плач, пазваў. Хадзем, дабро прападае. Ганна раптам ускінулася. Вочы лютыя, гараць яна пракляла. Няхай яно згарыць! Где то ваше добро?